Константин Вераніцын. Тарас на Парнасе. Ці знаў хто з вас, браткі, Тараса, што палясоўшчыкам служыў? На пуцявішчы ў Панаса ён там ля лазні блізка жыў. Што ж, чалавек ён быў рахманы, гарэлкі ў губы ён не браў, затое ў ласцы быў у пана. Яго пан дужа шанаваў. Любіла то ж Тараса і паня, і Войт ні разу не збрахаў. Затое ж ён балота зрання да цёмнай ночы пільнаваў. Чуць золак, стрэльбу ён за плечы, заткне сякеру за паяс, заўсёды ходзіць бор сцярэгчы, ды птушак біць з ружжа Тарас. Хадзіў ці многа ён, ці мала, ды толькі нешта адзін раз бяда ў бары яго спаткала. Во як казаў нам сам Тарас. На самага Кузьму Дзям'яна пайшоў я біць цецерукоў. Устаў я нешта дужа рана, здаецца, з першых петухоў. Іду сабе я панямногу, але і на пень крыху прысеў. Аж тут лоп-лоп, цераз дарогу, як быццам цесярук зляцеў. Злажыўся стрэльбай, кляпсь не паліць. Крамзель з другога не пякець. Гляджу, аж вось заелі валіць, як ёсць хароміна мядзведь. Хоць нетруслівы я дзяціна, але затросся як асіна. Зубом як цюцькала пачуў. Аж бачу, зломана лясіна, і уздумаў: дай-ка ускачу. Скакнуў, не трапіў, паслізнуўся і ў яму з тарчаком лячу. Ляцеў, як разануўся, аж стала зелена ўваччу. Ляцеў ці доўга я, ці мала, таго ніяк не ўцямлю, але ўжо ладно рассвітала, як я зваліўся на зямлю. Устаў з зямлі, абкалаціўся, бо быў гразія, як свіння, і доўга сам сабе дзівіўся. Дзе апынуўся гэта я? Рукой паскробшы каля вуха, дастаў з кішэні рагавень і храпы напіхаў цяртухай, бо ўжо не нюхаў цэлы дзень. Як прасвятлелі мае вочы, мядзведзя ўжо я не шукаў. Закінуў стрэльбу я за плечы і па баках глядзець пачаў. А вохці мне, як там прыгожа, як быццам хто намаляваў. Чырвоны краскі, мак і рожа, ну як сукенку хто паслаў. І птушкі ёсць там, дужа стройна пяюць, палепш за салаўя. Ай, а вохці мне, авой, як куды патрапіў гэта я. Стаяў я доўга і дзівіўся, разявіў зяпу і глядзеў. Аж вось адкулечка з'явіўся, ці то прыйшоў, ці праляцеў, хлапчына нейкі круглалікі, увесь кудравы, як баран. І за плячым у яго вялікі прычэплены лук быў і калчан. Адкуль, куды дарога гэта? Спытаў я ў хлопчыка той час. Дарога гэта з таго света і проста ідзе аж на Парнас. Сказаўшы, хлопчык таго часу на крыллях шпарка паляцеў. Дарогу ж паказаць Тарасу, не меўшы часу, не хацеў. Памысліў я тады нямнога, што за шайтан Парнас такі? Пусціўся я проста той дарогай, узяўшы ў рукі добры кій. Прайшоў вёрст 9 той дарогай, аж бачу я, гара стаіць. А пад гарой народу многа, як бы кірмаш які кішыць. Прыйшоў я бліжэй, што за ліха? Народ няпросты, ўсё паны. Хто дужа шпарка, хто паціху, усе лезуць на гару яны. І, як у школе, галасуюць, гатоў адзін другога з'есць, бо кожны морду ўперад суець, каб першым на гару злезть. Усе з сабой цягаюць кніжкі, аж з іншых пот ручом плюшчыць. Друг дружцы
выціскаюць кішкі, аж нехта з-паміж іх пішчыць: «Памалу, братцы, не душыце, мой фельетон вы і пчалу. Мяне ж самога прапусціце і не дзяржыце за палу. А не, дык да душы, у газеце я вас аблаю на ўвесь свет, як Гогаля ў прошлым леце. Я ж сам рэдактар усіх газет». Гляджу сабе, аж гэта сівы, кароткі, тоўсты, як чурбан, плюгавы, дужа некрасівы, крычыць, як ашалелы пан. Нясе вялікі мех пан гэты, паўным-паўнюсенька набіт. Усё там кніжкі ды газеты, ну, як каробачнік які. Таварыш поплеч з ім ідзе і несце кніжкі пасабляе, а сам граматыку нясе, што ў семінарыях вывучаюць. Вось нехта, сеўшы ў тарантасе, на гору цягнецца трушком. Знаць, любіць тых і на парнасе, хто ездзіць конна, не пяшком. Во нешта разам зашумелі, народ раздаўся ў канцы, і як бы птушкі праляцелі 4 добрых малайцы. Народ то быў усё не такоўскі. Сам Пушкін, Лермонтаў, Жукоўскі і Гоголь шпарка каля нас прайшлі як павы на парнас. Ну, словам, многа тут народу сабралась лезці на парнас. Былі паны, было і зброду, як часам і на свеце ў нас. Праміж людзей я штурхаўся і ціснуўся, што ёсць пары. Вось чуць не чуць такі прабраўся і лезу проста да гары. Узлез. Гляджу, будынак новы, стаіць, зазвычай панскі двор, кругом абнесен тын яловы, не бойся, сюды не ўлезе вор. А на дварэ тым свінні ходзяць, каровы, козы, бараны. Знаць, і багі хазяйства водзяць, калі свіней дзяржаць яны. На грошы ў тронкі тут гуляюць парнаскі хлопцы-дзецюкі. А хто капейкі з іх не маюць, той лупіць проста ў шлягі. У лес к багам тады я ў хату. А вогці мне, не даць не ўзяць, як у казарме там салдатаў, багоў няможна пашчытаць. Тарасу ліха, што здаецца, ну, як бы ў рандзе ён сядзіць. Хто піпку курыць, хто смяецца, а іншы песню бурудзіць. Глядзіць ён, аж на лаўцы шыюць шаўцы багіням хадакі. Багіні ж у начоўках мыюць багам кашулі і парткі. Сатурн там, лыкі размачыўшы, пад віркай лапці падплятаў. Па свеце добра пахадзіўшы, лапцей ён многа патаптаў. Нептун на лаўцы чыніць сеці і восці садзіць на шасты. Пры ім жа, мусіць яго дзеці, дзіравы ладзіць нераты. Вось б'юцца Марс ды з Геркулесам, а Геркулес, як той мядзведь, каб цешыць старага Зевеса, хахол ён Марсу добра мнець. Зевес жа наўзніч лёг на печы, сярмягу ў головы паклаў. Ён грэў на печы стары плечы, нешта ў барадзе шукаў. Во перад люстрам задам меліць і маслам мажа валасы, ды нечым белым твар свой беліць Вянера, знаць дзеля красы. Амур жа з дзеўкамі жартуе, ну проста смех ажно бярэ. То ён знянацку пацалуе, то хустку з галавы здзярэ, то на гармоніку зайграе, то німфам песню запяе, то адным вокам заміргае, як быццам бы каго заве. Вось затраслася ўся гара. Зевес на печы зварухнуўся, зяўнуў і дужа пацягнуўся, ды кажа: «Есці ўжо пара». Тады праворна дзеўка Геба гарэлкі ў чаркі наліла, і як жарон букатку хлеба прынёсшы брась сярод стала. Яна ў найміткі ў неба ўзята, каб есць варыць і плацці мыць. Нябось, нядарам яе плата, ці ж лёгка столькіх накарміць. Во, з усяго сабрались неба, як тараканы каля хлеба. Багі паселі ў круг стала
і стравы смачна з печы Геба насіць да столу пачала. Наперш дала яна капусту, тады са скваркамі кулеш, на малацэ крупеню густу дае ў волю, толькі еш, і з пастаялкай жур сцюдзёны, а з кашы сала аж цякло, ды і гусяціны смажоны у волю ўсім багом было. Як унесла ж на стол каўбасы, бліны аўсяны ў рашаце, аж слінкі пацяклі ў Тараса і забурчала ў жываце. Багі гарэлку піць пачалі. З насадкі ў чаркі так і льюць, падпіўшы, песні запявалі. Ну, як у рандзе, усе пяюць. Бах з п'яну пеў такі прыпеўкі, што аж не можна гаварыць, аж засароміліся дзеўкі, так стаў ён брыдка развадзіць. А Зеўс тым часам насцябаўся, што носам чуць зямлю не рыў. Ён вочы плюшчыў і ківаўся, ды быццам нешта гаварыў, хоць не маё то праўда дзела, не след мне можа і казаць, любіў ён цешыць грэшна цела, ды часам лоўка падгуляць. Але багі такі ўсталі, як усё паелі, папілі, во, разам у дуду зайгралі, скакаць багіні пачалі. Узяўшы хустачку, Венера пайшла мяцеліцу скакаць, прыгожа, стройна цераз меру, пяром не можна апісаць, чырвона, тоўста, круглаліцы і вочы, як на калясе, як жар гарыць яе спадніца і стужкі ўплецены ў касе. Хапіўшы келішак гарэлкі, Амур яшчэ павесялеў, іграць пачаў ён на жалейцы і дзеўкам стройна песні пеў. Нептун з прыгожанькай наядай пайшоў прысядку казака. Нябось, і ў старога гада кроў грае, як і ў дзецюка. А вой сам Юпітер з вестай пусціўся стары хрэн у пляс. І як бы жаніх перад нявестай заткнуў ён руки за паяс. А вой Марс у новых ботах, ён, мусіць, ботаў не жалеў, бо з німфамі скакаў да поту, гуляў жмуркі і шалеў. І кожны бог так разгуляўся, што аж не можна ўдзяржаць. А хто гарэлкі насцябаўся, таго пад лаўку клалі спаць. Калі зайграў дудар скакуху, ніяк Тарас наш не ўцярпеў і ад парога, што ёсць духу, скакаць на хату паляцеў. Як стаў прытаптваць атопкам, аж рот разявілі багі. То ён прысвісне, то прытопне, то шпарка пойдзе ў кругі. Глядзеў Юпітер і дзівіўся, і пад дуду далоні біў. У канцы к Тарасу прыбліжыўся і так яго перапыніў. А ты адкулечка, прыяцель? За чым прыйшоў ты на Парнас? Ты хто такі? Ты не пісатель? Не, мой панок, сказаў Тарас. Я палясоўшчык з пуцявішча. Чуць золак сёння са двара прыйшоў сюды я апаўднішча. Ды ўжо і дадому мне пара. Ці не была б, паночак, ласка адсюль дамоў мяне завесці. Хадзіўшы па гары парнаскай, мне дужа захацелася есці. Кіўнуў зевес і мігам Еба крупеню ў міску наліла і добрую краюху хлеба, сказаўшы «Еш», мне падала. Крупені смачнай пахлябаўшы, усіх падзякаваў багоў, кашель за плечы прывязаўшы, сабраўся ўжо ісці дамоў. Але зефіры падхапілі, хто за руку, хто за паяс, і як бы птушкі паташылі, яны мяне цераз Парнас. Няслі на крыллях быццам вецер і проста прыняслі ў наш лес. Гляджу я, мусіць ужо вечар, бо маладзік на неба ўзлез. З тых пор Тарас ужо не ходзіць так дужа рана па лясах, а дзеля гэтага
Не шкодзіць бярвенне красці па начах. Дык вось што бачыў наш Тарас к багам узлезшы на Парнас. Ён гэта мне апавядаў, а я у паперку запісаў.